Вольга Галіна – актрыса, якая змяніла беларускую сцэну. Гэта сцэнічны псеўданім, дзявочае прозвішча Грудзінская, па мужу Александроўская. Нарадзілася 23 сакавіка 1899 года ў мястэчку Жалудок. Сям'я Грудзінскіх пераязджае ў Вільню, а Вольга паспяхова вытрымлівае уступныя экзамены і становіцца вучаніцай жаночай гімназіі. Дзяўчынка разам з бацькамі наведвала канцэрты сімфанічнага аркестра і пазнаёмілася з Якубам Коласам. З пачаткам Першай сусветнай вайны сям'я эвакуіравалася ў Тулу. 18-гадовая Вольга падае заяву ў тэатральную студыю. Так яна назаўсёды вызначае свой жыццёвы шлях. Яе гераіні прывабныя, наіўныя, мілыя і вельмі добрыя дзяўчынкі. Вольга вытрымывала экзамен у самого Міровіча, была залічана ў трупу першага беларускага дзяржаўнага тэатра. Дэбютам на сцэне стала роля Ганны ў спектаклі «Машэка». Яна стварае шэраг цікавых вобразаў у спектаклях «Запаюць верацёны», «Мешчане ў шляхецтве», «Жорж Дандэн». Сцэнічныя гераіні мелі шмат агульных рысаў, уласцівых творчай індывідуальнасці выканаўцы. З першага дня паступлення ў тэатр даводзілася іграць вялікія, часта галоўныя ролі. Марія Александровна, Купавіна, Соф'я, Раневская, сеньора Капулетці. Удастоена звання народнай артысткі БССР.